Дэвіз еўрапейскага тыдня імунізацыі «Абаронімся разам, вакцыны дзейнічаюць». Мэта кампаніі – інфармаваць насельніцтва аб неабходнасці імунізацыі. Медыкі канстатуюць, планавая вакцынацыя самага нараджэння дае кожнаму дзіцяці шанец на здаровае жыццё. Пры гэтым некаторыя бацькі не разумеюць важнасці прышчэпак. Родитель принимает ответственность на себя, за ребенка своего, что он его не прививает, значит, ребенок его не защищен от инфекции, от которой он может быть защищен. Мы наглядно видим эту ситуацию по Украине, да, где массовые отказы привели к такой ситуации, где более 80 тысяч случаев заболевших, в том числе и летальные случаи. Поэтому надо делать вывод, привить своего ребенка, защитить или нет. У нацыянальным календары прышчэпак імунізацыя 12 інфекцый і яшчэ ад 18 дадаткова па эпідэміялагічных паказчыках. Штогод вакцынацыя дазваляе папярэдзіць ад 2 до 3 мільёнаў выпадкаў смерці ад дыфтэрыі, слупняка, коклюшу, адру. З эпідэміялагічнай сітуацыяй з адром у некаторых краінах еўрапейскага рэгіёну сёлета акцэнт робіцца на прафілактыцы менавіта гэтага захворвання. Дарэчы, у нас за мінулы год зарэгістраваны толькі адзінкавыя прывазныя выпадкі адру. Прививаться будет взрослое население. В первую очередь акцент сделан на медицинских работниках, на лицах, которые работают в пунктах пропуска через государственную границу. У них охват прививками будет составлен 97%, то есть все подлежащие, кто должен быть привит, они будут привиты. Кроме этого, будет прививаться взрослое население с 18 до 34 лет, тоже практически все. Монавакцына ад адру ў бліжэйшы час паступіць ва ўсе паліклінікі. У гэтым годзе прышчэпкі супраць гэтай хваробы будуць праводзіцца на бясплатнай аснове. Анастасія Цукун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».